Як мы ставімся да людзей, такімі яны і становяцца. Йоган Вольфганг фон Гёте. Раніца звоніць будильнік, і вы мармычыце сабе пад нос. Навошта было ставіць так рана? Чысцячы зубы, вы думаеце, можа, пастрыгчыся? Ці не? Выбегшы з дому і заўважыўшы, што забылі ўзяць ключы, вы злуяцеся і крычыце на сябе. Усё ў мяне не як у людзей! Пакуль не заўважыце суседзяў. Мы саромеемся гаварыць самі з сабой, а некаторыя стыгматызуюць такія паводзіны, называючы прыкметай псіхічнай нестабільнасці. Але дзесяцігоддзі псіхалагічных даследаванняў паказалі, што размаўляць з сабой абсалютна нармальна. Насамрэч, большасць з нас, калі не ўсе, штодня ў нейкай форме гавораць з сабой. Дык чаму мы размаўляем самі з сабой? І ці важна, што менавіта мы кажам? Дыялог з сабой – гэта аповед у вашай галаве. Часам яго завуць унутраным маўленнем. Яно адрозніваецца ад уяўлення, вобразаў і ўспамінаў. Псіхолагі вызначаюць унутранае маўленне як вербалізаваныя думкі, накіраваныя да сябе або пэўнага аспекту свайго жыцця. Напрыклад, асабістыя размовы накшталт «трэба адпрацаваць штрафны кідок». І развагі, якія ўзнікаюць у вас на працягу дня, напрыклад, «сёння ў зале надта людна, зайду заўтра». У гэтую катэгорыю трапляюць і размовы з сабой у голас, хоць большасць дарослых звычайна гэта робяць бязгучна. Псіхолагі лічаць, што нашы першыя размовы з сабой якраз былі вуснымі, бо дзеці, часта гуляючы, гавораць з сабой у голас. У 30-х гадах мінулага стагоддзя псіхолог Леў Выгодскі вылучыў гіпотэзу, што такі тып маўлення – ключ да нашага развіцця. Паўтараючы размовы дарослых, дзеці вучацца самастойна кіраваць сваімі паводзінамі і эмоцыямі. Па меры сталення такія вусныя размовы, як правіла, пераходзяць ва ўнутраныя дыялогі. Мы ўжо ведаем, наколькі размовы з сабой важныя. Яны дапамагаюць нам планаваць, даваць рады жыццёвым нягодам і нават матывуюць. Але вывучаць унутранае маўленне складана. Бо для гэтага трэба назіраць за тым, што звычайна адбываецца спантанна і без свядомага кантролю. Таму навукоўцы ўсё яшчэ працуюць з самымі фундаментальнымі пытаннямі. Чаму адны размаўляюць з сабой часцей, чым іншыя? Якія аддзелы мозга актывуюцца ў час унутранай размовы? І як гэта актывацыя адрозніваецца ад той, што з'яўляецца ў звычайнай размове? Але адно вядома дакладна. Тое, што вы сабе кажаце на працягу дня, здольна паўплываць на ваш стан і прадукцыйнасць. Даказана, што ўнутраныя размовы тлумачальнага або матывацыйнага характару падвышаюць узровень канцэнтрацыі, паляпшаюць самаацэнку і дапамагаюць са штодзённымі задачамі. Напрыклад, даследаванне з тэнісістамі паказала, уключэнне навучальнай размовы гульцоў з самімі з сабой палепшыла іх канцэнтрацыю і тэхніку. Размова з сябрам можа панізіць ваш стрэс, але і размова з сабой таксама дапаможа ў рэгуляцыі эмоцый. Яшчэ ёсць дыстанцыйная размова з сабой, калі вы гаворыце з сабой нібы з іншым. Калі замест думкі «я здам гэты экзамен», вы кажаце сабе «ты дастаткова падрыхтаваны». Даследаванне паказала, што такія ўнутраныя размовы добра дапамагаюць управіцца са стрэсам у трывожных сітуацыях, напрыклад, пры знаёмстве з новымі людзьмі або пры публічным выступе. Але раз пазітыўныя размовы могуць дапамагаць, значыць, негатыўныя могуць шкодзіць. Большасць людзей сябе крытыкуе. Але калі такія паводзіны становяцца надта частымі, яны ператвараюцца ў таксічныя. Вялікая колькасць негатыўных размоў з сабой часта сведчыць пра трывожнасць і ў дарослых, і ў дзяцей. Людзі, якія ва ўсім сябе вінавацяць і раскручваюць негатыў, часта аказваюцца больш схільныя да дэпрэсіі. Існуе галіна псіхалагічнага лячэння пад назвай когнітыўна-паводзінская тэрапія або КПТ, якая часткова сканцэнтравана на рэгуляцыі ўнутраных размоў. Такія тэрапеўты часта вучаць стратэгіі выяўлення негатыўных думак і замены іх на нейтральныя або больш спагадлівыя. З часам гэтыя інструменты могуць палепшыць псіхічны стан чалавека. Таму, калі будзеце размаўляць з сабой наступным разам, будзьце лагоднымі. Унутраны голас – гэта партнёр, з якім давядзецца мець справу яшчэ шмат гадоў.
Калі вам падабаюцца гэтыя відэа, аформіце платную падпіску на нашым сайце Гаварун Бай. Новыя відэа выходзяць толькі дзякуючы вашым падпіскам. Агучана студыяй Гаварун. Шчыра дзякуем Сергею Еніну, Мацею Маланцы-Яліне-Ваяйковым, Лявону С., сям'і Анфімавых, Яўгену Бараноўскаму, Ігару Тарасу, Вячаславічу, Сергею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку. Or for more actionable science-based advice on how to build strengths of heart, mind, and will, visit ed.ted.com/buildcharacter.